Сярод сучасных драматургаў Алексей Ануфрыевич Дудараў адзін з найбольш вядомых і ў нашай краіне, і далёка за яе межамі. Лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР 1985 года за п'есу «Радавыя», пастаўленую ў тэатры імя Янкі Купалы, а таксама ў шматлікіх іншых айчынных і замежных тэатрах. Высокімі дзяржаўнымі прэміямі адзначана кніга Алексея Дударава «Святая птушка», п'еса «Выбар», творы апошніх гадоў. Празаік, драматург, заслужаны дзеяч мастацтваў, старшыня Саюза тэатральных дзеячаў Беларусі, лідар новага тэатра пры Беларускім доме афіцэраў. Яго творы перакладзены на балгарскую, літоўскую, рускую, украінскую, эстонскую і іншыя мовы свету. На спектаклях па творах Алексея Дударава нязменныя аншлагі. Можа таму, што ў цэнтры ўвагі гэтага аўтара сур'ёзныя філасофскія, маральна-этычныя, сацыяльныя праблемы сучаснасці. П'есы «Выбар», «Парог», «Вечар», «Радавыя», «Князь Вітаўт» сёння па праву лічацца ўжо класікай беларускай драматургіі. Драмы «Палачанка», «Чорная панна Нясвіжа», «Крыж» – новыя, арыгінальныя і, безумоўна, удалыя спробы самавыяўлення Алексея Дударава. Сёння славуты драматург – госць філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Я не ведаю, ці варта мне прадстаўляцца, знаёміцца з вами. Называется... Что вы про себя хотели сказать, а нет, что я про себя могу сказать? Я стиглый человек. Я уже сказал. А что остатнее может у такой живой гутарцы. Я ввогуле не люблю, когда доводится нечто некому рассказывать. Я отчуваю себя тут довольно дискомфортно, потому что тут педагоги звычайно нечто ходят, говорят. Мне больше пасуе такі жывы дыялог, пытанні, адказы, там спрэчкі, адмаўлення. Вось можа з гэтага пачнем. А калі што-небудзь цікавіць, каб я пра сябе нешта сказаў, дзеля Бога я адкажу на любое пытанне, якое б вы не задалі. А пачну я з іншага, я пачну з пытання. Скажите, калі ласка, хто з вас не любит читать пьесы? Раз. И все. Ну тогда мы с тобой двух. Я так само не люблю читать пьесы. Пьесы пишутся не для того, как их читать. Я вам антипедагогичную зараз заяву брал. Пьесы пишутся для того, как их ставить. И у 19 стагоддзі існавала гэта п'еса для чытання. Я так і не зразумеў, што значыць п'еса для чытання. Для чытання апавяданне ёсць, аповесць, раман, верш. А вось п'еса, калі яна выкладзена так, як пакладае драматург, гэта п'еса для таго, каб яе можна было паставіць і паглядзець збоку. Таму у адрозненні ад вас, усіх, якія вельмі любяць чытаць п'есы, я іх не люблю. Я люблю над ёй працаваць, я люблю іх неяк пераасэнсоўваць. Ну ці можа я тут крыўлю душой, можа таму, што наеўся. Я столькі за сваё жыццё чытаў п'ес маладых драматургаў, што мяне ўжо, я не ведаю, як это по медицинским термине сказать, что такое аллергия, что я только начинаю читать, а доводится ж потом сустракаться и тлумачить. Значит, что ты тут не так зрабіў, хотя тлумачить абсолютно нема чаго. Мне дастаткова одной сторонки, каб я зразумеў, з кім я маю справу. Ці гэта драматург,
Ці гэта чалавек, які спрабуе стаць драматургам. Ці чалавек, які проста, яму ўсё адно што пісаць. Можа прозу, можа вершы, можа драматургію, можна фантастыку пісаць, можа ўсё што заўгодна. Іх называюць графаманамі. Драматургія – гэта самы складаны жанр. Самы складаны. Больш складанага жанра няма. Во мне тут гаворыць не прафесійная нейкая гардыня, а просто я ўжо ведаю па сваім вопыце і на вопыце іншых, і нават класікаў, вялікіх пісьменнікаў, вельмі вялікіх. У іх, калі б ёсць п'есы, ну, 1, 2, 3, ну, 5. У параўнанні з тым, што яны упухалі за сваё жыццё, гэта малая, нават 10-й часткі не складае ніколі, нават у Чэхаў. Таму што нейкая загадка ёсць у драматургіі, якую ніхто ніколі не разгадаў. У всякім выпадку для мяне гэта і сёння з'яўляецца загадкай. Вось піша празаік. Ён паглядзеў за акно і сказаў: «Вясна прыйшла канчаткова». Так, згадзілася яна. Нормально. Драматург піша. Ён паглядзеў. Прыйшла вясна канчаткова. Так. Тое ж самае. Але ў драматурга вось паміж гэтымі рэплікамі павінна нешта быць, вось паміж імі, нешта быць такое, што не запішаш, што не растлумачыш у рэмарках. Гэта проста адразу, калі ты пачынаеш працаваць, гэта проста павінна існаваць. Я пра любога свайго героя магу расказаць пра яго мінулае і пра будучыня, калі ў яго ёсць, калі я яго не ўгробіў у канцы. Дарагая, смеецеся, я потым вам раскажу, што некалькі засталіся жывымі мае героі. Таму што вось ты яго адчуваеш, гэты вобраз, характар, і няма цяжкасці сказаць, што вось як ён будзе жыць праз 10 гадоў, калі ты яго пакінуў там, як Пушкін Евгений Онегин. Значыць, як ён жыў раней, што ён можа, што ён не можа, што ён любіць, што не любіць. І нейкія агульныя, а проста да дробязі. Вось калі ты гэта ўсё адчуваеш пра кожнага героя, вось тады, вось тая напруга і тая інфармацыя, якая нейкім чынам перадаецца праз акцёраў да гледачоў, яна будзе. А калі ты пра гэта не ведаеш, гэта будзе злева хто гаворыць, справа што гаворыць. Гэта можна будзе назваць, п'еса, але гэта не драматургія. А што тычыцца, вось, так вы засмяяліся, калі я сказаў пра тое, што расправіў усё ў канцы, кожны характар зноў-такі ідзе па сваёй логіцы. Вось яго трэба адчуць, а потым адзінае, што трэба не перашкаджаць яму. Не гвалціць яго, не прымушаць яго рабіць тое, што ён па свайму характару не будзе, не павінны рабіць. І дазваляць яму жыць і скончыць жыццё, калі яно у прамежках гэтага 60 старонак тэатральнага часу заканчваецца, скончыць так, як яму патрэбна. Ці пакінуць яго ў спакоі. Чорная пан Нясвіжа не глядзелі ў купальскім тэатры? Нехта глядзеў, нехта не. Вось там ёсць такі персанаж Бжэнка, якая была падобная на Барбару Владзівін. Значыць, ну і кароль так засумаваў адчайна пасля таго, як яна памерла, Барбара, і вельмі падобная на яе жанчына, нейкая дзяўчына была, яе з Кракова прывезлі, ну і яму падсунулі, каб для суцяшэння. Яна павінна была нейкай лютай смерцю загінуць. Мнішык там, які прыдворны, які ўсё круціў, там інтрыгамі займаўся, і да смерці Барбары нейкія адносіны мае. І яна.
Мнішика я утопив, і нічого не здарилося, а потім почав підбиратися до яе. Я ще не ведав, яким чином я ще розправлюся, але тое, що вона гвалтом нейким загине, я быў упэўнены, просто я так задумал на початку. І ось коли вже добрався до яе, раптом я говорю, за що? А при чому тут я? Що я зробила? Ось. Просто вона, як, що називається, з цього віртуального світу, почала на мене наїжджати. Тут я говорю, тихо, иди вот к королю, растлумачь то, что ты мне рассказала, и все. И куда он тебя пошлет, и пойдет. И она благополучно засталась живая. Король ей гроши давал, она ей гроши не взяла. И король обещал, что я отправлю тебя, и не надо, я пешком пойду, бег з гэтага няшвіжа, пропади вы пропадом, тут невідомо, які речі творяться, привезли мене сюди, і все. Ось таким чином в образ сам себе заховав. Але гэта заховав не... Гэта логіка просто. І сапраўды, я караць не было за што. Яна нічого дрэннага не зрабіла. Ну, што ж, там у 15 год мела некалькі полюбоўнікаў, ну што ж, ёсць каму разбірацца з гэтым. Але гэта не аўтар павінен рабіць. Так. Я, здаецца, ўсё про себя рассказал. Калі ласка, давайте поговорим. Какие у вас есть питания? Ну, першае пытанне можа быць такое. Вы вельмі шмат пісалі на гістарычную тэму. Можна сказаць, што ёсць гістарычны тэатр Дударова, тэатр беларускай гісторыі Дударова. Раскажыце трошкі пра свае вот гэтыя п'есы на гістарычную тэму. Я зразумеў. Сапраўды, гэта недзе напрыканцы, не, ў сярэдзіне 90-х, вось, калі Беларусь атрымала незалежнасць, але незалежнасць просто так, калі яе абвяшчаюць, і яна не тое, што кволая, а просто не напоўнена жыццём, нереальная. А рэч у тым, што так склаліся гістарычныя абставіны, нас пастаянна вызваляли и постоянно захопливали. То слева, то справа, то с запада, то с усхода. И тыя добрые дяди, и одни, и другие, робили ўсё магчымае, что сказали, ўсё. Вось тое, что Польша, это все нормально, а тут у вас гісторыі ніякай не было. Тое, что Россия, вось это, у нас там кто-то першы, там Иван Грозный, бачыце, колькі жонак паатруцілі і колькі крыві пролілі, ну, сапраўдныя шекспіраўскія страсці і героі. А тут, як быццам, нічога не было. Я, калі ў вашым узросце знаходзіўся, тое, што там князь Вітаў, там Егайло, Барбара Радзівіл. Так, ну, про Каліновскае яшчэ нешта так казалі, ну, таму што цар яго павесіў. А цар тады быў не ў пашане у рускіх у саміх. А цяпер цар у пашане у рускіх, ну, я не ведаю, як да Каліновскага ставіцца. А да яго ставіцца трэба, так, ён быў. Гэта ж як князь быў. Яны былі, яны існавалі. І наша гісторыя ніколькі не горшая, чым гісторыя той самай Англіі. Іншая справа, што Англії пощастило больше, там праз пролив Ла-Манш тяжко было переплыть, надо не переплыть. И она там в сярэднявечча буяла, і она буяла ўсюды. У нас гэтага не было, але ўсё, што ў тыя часы адбывалася ва ўсім свеце, адбывалася і у нас. І вось гэта я не то, что ставил задачу, потому что то, что я зрабіў, это и сотки нема, и одной отсотки нема. То, что трэба зрабіць яшчэ, и то, что вы яшчэ будете рабіць. Рагнеда, яна не была на сценічных подмостках, на сцене. Гэта трагедия.
не было, яе ніхто про яе ніхто не пісаў. Ну так, нехта нешта казалі, там вершыкі былі, але драмы не было, трагедыі не было. Так же и пьеса, она на початку была «Рогнеда и Владимир» называлась, пришла у Городни. Здається, под таким и украинцы друкувалися назвой. А потом я ее назвал Палачанка, мне здається, больше удала назва. Потом той же самый князь Вітов. Ну, говорили, там историки нечто писали, але на сцене яна не з'являлася. Та же самая Барбара разделила. Это ж такое кохание, до драматургу не дошли руки ни у кого. Ну, мабуть, умови іншие были. Я уже про это трошки выше и казал, что на гэтые особу просто было табу накладено. Потому что человек, який ведае свою историю, он обов'язково себе усведомляє громадянина. Коли чоловік усведомляє себе громадянином, він ведає, де його родина. Тут гэтага не было потрібно. З гэтым просто змагалися. Як змагалися з усім белорусам. Скажите, пожалуйста, а вот были ли прогрессивными такие пьесы, как «Наговица Святого Георгия», там Вита Брынс, там «Наговица Святого Георгия», «Кабаре», «Детектив»? Я лічу вот что. Я лічу, что гістарычныя асобы, якія пра сябе заявілі, ці ў дадатным сэнсе, ці ў адмоўным, яны патрабуюць да сябе пахвалі. І пра нейкія рэчы, калі ты пішаш пра князёву, нейкія рэчы проста ты сабе як мастак павінен проста не дазваляць. А калі дазваляеш, значыць, ты нешта парушаеш. Тут не ў сэнсе, гэта не цэнзура ніякая. Гэта, хутчэй за ўсё, унутраная рэдактура. Я ведаю, над чым можна смяяцца, над чым нельга смяяцца. Дзе можна экспериментировать, а дзе нельга. Я лічу, что, допустим, выставить у той же самой, заместо там выставить Гитлера в некой комедии, так, как уще лежали хохотом от хохоту, по-перше, не атрымаецца. А по-другое, самое головное, навошта. Можно, допустим, про Освенцим написать, як там, что там некие смешные речи отбывались. Ці истории пихания были. Были! И смешные речи отбывались. Але нет. Хотел бы стлумачить, чему нельга, так слово не зайшло. Просто нет. Вертаючись знову-таки до історії, мене часто попрекають у тим, що так не було, як ти мог. Навіть люди, які до мене з повагою ставляться, значить, у Палачанці там поміж Рогнедой і Владимиром, оказывается, кохання було. І просто там гэта дзяржаўныя інтрыгі, дзяржаўныя там не казала тых слов, якія записаны у летапісы, што не разумеў рабыніча сына рабы. Першае, по Шекспіру, даруйце за такія паралелі, по Шекспіру вывучаць гісторыю Англіі, гэта недарэчна, гэта дурнота просто. Калі хочаш вельмі дакладна ведаць гісторыю, у архівы, у навукова-даследчыя інстытуты, і там, калі
калі ласка, а творы мастацтва, яны не для таго, каб чалавек дасканала ведаў гісторыю. Яны для таго, каб яе апаэтазаваць. Каб людзі ведалі, пасля каго яны прыйшлі, што тут было на гэтым кавалачку зямлі 400, 500, 1000, 1500 гадоў таму. І гэта вымагае і адказнасці, і сур'ёзу. Што тычыцца той же самай палачанкі, гэта было, калі я не памыляюся, здаецца, у нейкім летапісе запісана, ці ў Іпацеўскім, ці яшчэ ў нейкім, праз ці 120, ці 150 гадоў. Раней відэо не было, вось гэтага таксама не было, што заснялі, як там адбывалася. Просто передавалі з пакалення ў пакаленне, што вось гэта адбылося, там зайшоў Владзімір, Полац спаліў, яе там у адным летапісе, што на вачах у бацькоў згвалціў, у іншым гэта інакш. Ну, гэта зноў-такі, гэта можна давяраць, таму што это бліжэй па часе 120 гадоў. Але як там было, ніхто не ведае. Сапраўды. Я на гэта знайшоў такі адказ. Нікому я не дакажу, што было менавіта так, як у мяне. Але ніхто мне не дакажа таксама, што так, як у мяне не было. Правда, Ілля Львович Курган, это наш выдатны былы дыктар і педагог тэатральны, ён сказаў, ну, говорит, яны ў цябе, говорит, там, из Новгорода у Полацк, из Полацку у Новгород, говорит, як суседзі по адной пляцоўцы, так, ходят туды-сюды. Я кажу, Ілля Львович, вы першы, хто гэта заўважыў. Хотя я про это думал, там все-таки я вот, линейкой мерил и прикидывал, там 400 километров, 400 километров вот их так просто не проскажешь. Ну, 200 туды, 200 туды, это по центру не состракаешь. Это я для себе так. Казахстанская молодость. Конечно, конечно. Знов-таки, калі про таго ж князя Вітаўда пісаць, значит, ну, это тады трэба пра з адным героем пісаць п'ес 80. А калі одну п'есу, то даводится час стискать. Ось ён адбываўся на працягу, допустим, 30 гадоў, а табе трэба, каб гэта адбылося на захад, там за полгода. Ну і для гэтага ісці трэба на нейкія парушэнні гістарычнай праўды. Ось. Ну, гэта не парушэнне гістарычнай праўды, гэта просто, зноў-такі, мой погляд на тое, што адбывалася, маё ўяўленне. Дарэчы, той жанчыне, якая адукаваная, беларуска-сапраўдная, я задаў пытанне, калі яна пачала мяне бэсціць за тое, што як я мог нейкім чынам апраўдаць Владзіміра, што не ён вінаваты, а там, ну вось недарэчнасць такая, ракавыя абставіны шекспіраўскія, якія сышліся, што ён сапраўды ідэя нас ехаў са сватамі, а бацька вырашыў аддаць за Яраполка ў Кіев. І з гэтага пачалася вайна і ўсё. Я ёй задаў пытанне у адказ, кажу, скажыце толькі сумленна. І якая гісторыя вам больш даспадобы? Вось як жанчыне, як чалавеку, ці тая, якая адбывалася, вось сапраўды, што проста паслаў сватоў, яна яго нафіг паслала, прабачце, значит, ён наляцеў там і натварыў бед. А пасля святым стаў. Ці тая, якую я прыдумаў, хоць гэта неправда. Яна, правда, сумленна сказала, гэта, конечно, ваша. Я вот это пытанне мне да вас больше няма. Господар Алексей, писали вы пьесы на заказ? Дякую. Писал. Так само дякую. Вось апошняя п'еса акурат пад заказ. Звычайна я ніколі пад заказ не пісаў. Але зноў-такі, што такое вы маеце пад заказ? Гэта як? Гэта як пад заказ? Калі прыходзяць да цябе, кажуць, вось напішаш п'есу пра тое. Вось задатак. Вось гэта пад заказ. Я лічу. А калі скажу, напішаш п'есу пра тое. Я говорю, добра. Вось задатак. Я говорю, задатак.
Мне здаецца, гэта не пад заказ. Так вось апошні раз, то другі выпадак адбыўся. У Магілёве было 115-годдзя іх тэатр, там сапраўды адрэстаўрыравалі тэатр такім, якім ён быў у канцы пазамінулага стагоддзя. І я там выступаў і казаў, што вось пра горад Магілёў. Горад Магілёў заслужыў таго, каб стаць горадам-героем. І от добра, каб на гэтай цудоўнай сцэне з'явілася п'еса пра вайну. Ну, я меў на ўвазе внутрі, што паставце радавыя. Устаў губернатор і кажа: Алексей Ануфриевич, пытання нема. Вы пішаце арыгінальную толькі п'есу, а мы ее тут ставим. Што в гэтым выпадку было рабіць? П'есу я напісаў. Яны, хутчэй за ўсё, яе не паставяць. Я зараз з'яўляюсь мастацкім кіраўніком тэатра, які беларускай арміі, які адкрываецца. Так што я яе сам ставлю. Як называецца? Я не ведаю, пакуль яшчэ як называецца, таму што там некалькі назваў ёсць, я не ведаю, што як буду называцца. Одну назву я напісаў «Магіла льва», але надхадзіна нейкая ўжо злавесная. Будьце ласкавы, некалькі слоў пра ваша супрацоўніцтва з Купалаўскім тэатрам. О, некалькі слоў пра супрацоўніцтва з Купалаўскім тэатрам. Тут некалькі слоў не абыдзешся, таму што першая п'еса, якая была паставлена, усе п'есы, якія паставлены ў Купалаўскім тэатры, мелі вельмі шырокі рэзананс. Самае галоўнае, што вельмі доўга яны заўсёды ішлі і карысталіся поспехам у гледачоў. Усе без выключэння. Той же самы «Парог» прайшоў ці 300, ці нават не нечым раз. Вечар, радавыя, вось цяпер ідзе «Кім». Не глядзелі «Кім»? Глядзелі. І заўсміхаліся адразу. Значыць, чамусьці маладым дзяўчаткам гэта, ну так, п'еса падабаецца, ну так, проста недзе падскочылі у мяне у рускім тэатры дзве студэнткі. Алексей Ануфриевич, аж зяюць. Я говорю, што вам там спадабалася такое? Ну потым, калі я падумаў, я зразумеў, што там спадабалася. Там ёсць тое, раней было, значыць, по-русски кажучи, с милым рай и в шалаше. То есть, вот, главное кохание, а тады, пожалуй, ласка, хоть у Буда. Аби кохання не було. І ось сучасне вашого зросту і ніжей кохання. І у Будані одну ніч. А далей за руку і у палаці. Ось там все гэта ёсць. Але калі без жартаў, што там ёсць, там просто добрая думка. Я не думаў пра гэта, калі пісаў і калі зрабіў. Там добрая думка. Калі з'яўляецца каханне, пачвары перастаюць пачварамі быць. Гэта сапраўды момент. Не мабыць, што я кажу, конечно, так. Калі яно не знікае, то пачварства надыходзіць. Ну, я там же і чорная пана Нясвіжа пастаўлена, князь Вітаўт. Так што хто з знакамітых драматургаў вам спадабаўся і за што? Я люблю Чехова як драматурга. Ён драматург усюды. І ў апавяданнях сваіх. Почытайце, вось у яго паміж гэтым ён зусім апавяданні яго пачытайце самыя смешныя. Там такія характары за гэтым стаяць, такое жыццё, такое веданне глыбіннага чалавека, што я просто дзіву даюся. Мне рукі апускаюцца, мне далей працаваць не хочацца, таму што ён усё сказаў. Ён усё сказаў. Сам таго не ведаеш. Да яго прычапіцца нема за што. Просто нема за што. Ён усюды казаў праўду пра нас. Я маю на тых, хто сябе легкадумна, з гонарам называе гомосапіенс. Ну, люблю Вампілова.
З наших, конечно, бліжэй за ўсё Андрей Егорович Макаёва. У яго, ён па-сапраўднаму драматург. Ён такі энергічны. Ён у яго ва ўсім, нават у тым, што дзе непарадак нейкі, што называецца, ён заўсёды это ставіў гэта праблему так востра, гучна, зычна. Вось про это говорив. Я багато чому його навчився. Драматург повинен бути вельми активним. Ну, для того, щоб активність соотносилася, твоя активність, коли вона висока, соотносилася, була гармонічна, вона повинна соотноситися з проблемами, які ти піднімаєш, які ставиш. А Андрей Егорович, конечно, был и человеком своего часу. Ну, з другого боку, тоді було б сказати, що нешта у нашій уладі не тое, тоді за це вже можна було загриміти куди завгодно. І він це собі дозволяв. Чим обумовлена така любов до абревіатури? Київ, Лючі, тепер яка? КАП? Яка ще і КАП? Яка КАП? Это просто так написано? Как? Кто описал эту записку? Не ведаю. Тут ніякої любові нема, хоча я все життя, як з дитинства, я під абревіатурами прожив. І, значить, любові у меня до них нема. И это можно тем же самым Кими зауважить, когда вы говорите, что такое аббревиатура, не ведаю, двоечница. Это скороченное, и он кажет, КПСС, СССР, НКВД, ЙОХЛМН, ЙОПРСТ. Это не ведаю, что. Тут такое ставление у меня до их довольно облегченное. Врешті, чоловік не повинен абревіатурою користатися. Коли це партія, значить партія, треба казати. Коли це нечто інше, значить. А що тичиться Лючі, це абсолютно випадково. Сиділи ми на вельми сумному мероприємстві, це було 40-вінне народного артиста Лебедева з театру юного глядача. Я там починав як актер, я там загадчиком літературної частки працював. І сидить уже пенсіонерка, на давно в театрі не працює, заслужена артистка Людмила Тимофеевна. Людмила Ефимовна Тимофеева. Вот. Я гляджу, що Пригожа, вона так добре заховалася, що на сцену зараз і все буде нормально. І думаю, ось справді, пропадає матеріал. Ось написати п'єсу про її, і ось п'єсу про былую актрису, відомою, яка тепер живе іншим життям, тому що їй вже більше-менше 70 років недавно було. І назвати її ось її, і раптом мені складаються її перші літери з ім'я, і дві другі з прозвища. Я їх склав і тримав ще в житті. Після цього я написав п'єсу, дав її читати. Але я не хочу читати. Коли ви працюєте над історичними п'єсами, ці вишукуєте ви всіх криниців. Я таки, конечно. Або у вас склався вже некий досконал історичний педагог, і вам досить почитати трохи. Ні, я коли працював над князем Вітовтом, я не вилазив у Леніна, в національній бібліотеці. Просто не вилазив. Я там сидів, там ці поганські обряди крутив, значить, почитав про Вітовта, про Ягаєву, там глядів які там малюнки. Это обужает твою генетичную партию. Потому
былі, гэта натхняе, як бы можна сказаць. Але «Чорную панну Нясвіжа» я спачатку напісаў, потым побываў у Нясвіжа. Такое таксама бывае. Як вы ставіцеся да постмадэрну? Я и до модерна доставлю, сейчас до пост уже зашли. Это жарты жартами, але вы разумеете, трэба, модернизация усяго, яна павінна адбывацца, конечно, яна павінна адбывацца эволюцыйным шляхам. Уявляеце, калі вас па вясне усіх выпусціць па вясне у пушкінскую эпоху. Не знаю, як вы, але у іх было ўсіх там крыша поехала. Потому что, что же, разумеете, чему. Тому я не люблю, я мабуть, выхованы так, я так гляджу на свет. Я не разумею, калі пишут жаночий портрет, чему трэба твар ось так ось разрезать на 4 частки. И одну опустить туды, одну сюды, третью сюды, потом дашчок ноги приставить и назвать это портрет там прыгожей жанчыны. Я не разумею. И рэч не ў тым, я готов себе дурнем признать. Кім заўгодна. И я не боюсь этого. Але заўсёды, калі я признаю себя дурнем, я вспоминаю Андерсена. Памятаете хлопчика? Калі ўсе каралёў хвалілі яго строі, а этот дурны взял и сказал: ты голый. Был я некалі ў Парыжы и зайшоў, апынуўся ў зале, я спокойно ставлюся да ўсяго, а ў зале этих самых імпрэсіяністаў. Рэч не ў тым, што я надта захапляюся там і Дега, і Ван Гогом, не ў тым справа. Мне стало тёпла адразу. Вось я хаджу, а там, здаецца, хотя на улице там кондиционеры працуюць, на улице гарачыня была, значит, мне стало тёпла, мне оттуль выходзіць не хацелася. Там душа ёсць. Яны пакутавалі, калі гэта стваралі. Ці калі не пакутавалі, так радаваліся. Ці ўзнёслымі нейкімі былі. І потым, вось каля гэтага залу, это, па-першае, этот самый палац мастацтва Помпіду, там, это са шкла, бетону, вось, ён такі. Я прыйшоў у зал сучаснага французскага выяўленчага мастацтва. И мне там стало холодно одразу. Вот то, что я вам рассказал перед этим, нечто я бачу и там. И вы разумеете, что меня еще бывает? Я так могу. Вот так, как импрессионисты, не могу. Вот як і Шилов, яго чомусь усе мастакі не люблять. Я одной час сказал, меня посмотрели, поглядели, як на придурка нейкого. Кого ты? Я так не могу. А вот то, что я вам рассказал, я могу. Вот. А коли еще поганый настрой будет, я еще не тое. А взять вот эту рамочку и повесить, и написать. Вот. Я завсёды, я не разумею, чорный квадрат, ну дурят народ. 100 лет. Вот. Чорный квадрат, я так могу, с вас все так могут. Я одной с одной женщиной спрашалися,
Вы понимаете, это не надо подходить как к искусству. Я говорю, коли это не, как к искусству не надо подходить, тогда что это такое? Это, как я сказала, новое там, короче кажучи, я читал про черный квадрат, значит, у одной, значит, аналитика, мастаствознавца, и нават не наша, высокая. Цитую, запомнил, цитую. Черный квадрат – это не изображение черного квадрата на белом фоне, а действительно черный квадрат на белом фоне. Это не изображение действительности, а действительно действительность. Жванецкий. Спрачались, я кажу, я возьму, ладно, уже не буду черный квадрат, как бы не, я возьму, намалюю черную трапецию, ці голубую яшчэ лепш. Возьму рамочку, набяжу черный круг, там, коли я не малявал, там, яшчэ нешта, вот такой намалюю, подпишу и развешу в Купаловском театре, на премьере своей. Она говорит, да вы зря смеетесь, попробуйте. А если, говорит, цену еще хорошую поставите, разберут. Я тогда подумал, думаю, мабуть, я маю рацию. Але навіть коли я маю рацию, это лишний раз доказывает, что то, что я, что это не мастацтво, я маю рацию. Як поставить все таку річ? І дивіться, в чому справа. Значит, я не адмовлю йому тим, що ён профіль. Ён усё робіць таким чином, что тяжко нават, нешта так само сказать, что это не тое. Там усё тое. Але ёсць два шляхі да гледача, да чытача. Шляхи отсюль и до вас. Гэта адгукнецца абавязкова глядач ёсць. Так было ва ўсіх. Спачатку паступова заваёўваюць. Гэтае пытанне мне надакучыла адказваць. Вось на гэтае пытанне. Я кажу, что ты меня пытаешься? Ты ж читал? Не читал. Глядел? Не глядел. Не читал, не глядел, а ведаю, что верю. Это называется, я не ведаю, пиар, ці яшчэ нешта. Перспектывы ў гэтай я не бачу. И врешті-решт, хто задавав это питання, что-нибудь читали, бачили? Тишина. Я думаю, что бачили, Просто я их наполохал своими отношениями. Не бойтесь, не бойтесь. Я нормально его ставлю. Я его почитал, и он мне сподобался, але ведаете что? Что нельга, каб про цябе раней ішла гаворка, чым нехта пачытае твой твор. Ён мне ніякі не конкурент. Значит, я ему не зайздрошку, и врешті-решт, коли його все буде добре, я тільки буду радуватися. Але я вельми в этом сумніваюся. Доходит до премьеры, приходят глядачи и кажут, что-то тут не то. Я говорю, а что не то? Что не то? Говорит, мерзости много. Вот, говорит, почуття, человек не покутает. Не ведаю, может это перспектива усёй драматургии? Может быть, тогда особисто мне сумно. Расскажите, коли ласка, як возникла задума, як писалася п'єса «Родовые». Значит, задума возникла таким чином, я попередньо сполучив, мабуть, другий раз.
Министерство культуры там до 40-годия ходило по драматургам и значит, заказывало пьесы до 40-годия. Я отмовився в гэтым удзельнічаць, а потом успомнил, что мне рассказывал батька, успомнил всю литературу, якую читал. И вот на гэтым, мабуть, эта пьеса и стварылася. Я не буду адмаўляць, што калі б я не чытаў твораў Василя Владимировича Быкова, Астафьева Віктора, які меў гонар быць знаёмы, і нават кніжку мае задолу, тую самую «Яры з вогненнай вёскі», я не думаю, што яна абз'явілася, таму што тут нейкае абагульненне такое уласнае, праз сябе прапушчанае было. Ну, пісалася, як вам сказаць, пісалася лёгка, таму што пісалася, адчуваў я сябе пры гэтым даволі цяжка. Некалькі разоў я плакаў проста над лёсам сваіх герояў. А гэта таксама не праходзіць без сляда. І нейкім чынам гэта перадаецца, таму яна хвалюе цяпер. Растлумачили, при чым тут кап. Клуб аматоров пары. Юбилейный вечер Владимир Турьян. А я думал, кто-нибудь из вас про клуб ведает. Что наконт ваших жыццёвых университетов? Какую установу скончили? Где и кого вучиліся писать? Калі пачынали? Кого лічыце сапраўдным настаўнікам? Значит, я скончыў, ён тады называўся Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут. Цяпер гэта Акадэмія мастацтваў. Я по адукацыі акцёр, драмы і кіно. Але працаваў акцёрам толькі 3 гады. Значит, пісаць я пачаў рана. І сваё прозвішча надрукаваным я ўбачыў тады, калі мне было 15 гадоў. У раённай газеце «Дняпроўская правда». Это мне доставил эту газету, я у меня не маю, в библиотеке просто открыл, и когда зауважил, одразу отчув себе 15 годов, он меня кинуло на 40 годов тому. Гуморески такие невеликие оповедания, вот у институте оповедания уже друкувалися у молодости и в інших часописах почав пьесы писать. В 1979 году приняли у Союз письменников. Кого лічыце сапраўдным настаўнікам? Васіль Шукшин. З наших хутчэй за ўсё Ян Габрыль. Быкаў. Мне здаецца, што галоўная функцыя тэатра — выхоўваць людзей, гуманізаваць грамадства, што да сённяшняга моманту разняволіць чалавека. Здаецца, сёння беларускі тэатр зусім не спраўляецца з гэтай задачай. Якое ваше меркаванне? Ну, ён ніколі не спраўляўся з гэтай задачай. Але ускладваць на тэатр вялікія надзеі не выпадае. Калі ў тэатры князь Вітаўт прайшоў ўжо недзе разоў 120. Ну, допустим, 100 разоў прайшоў спектакль. Это богато, это счастливый лёс у спектакля. Там 700 мест. Колькі поглядзела? 70 тысяч, так? Это зусім мало. Тэатр, ён патрэбны, але якія яго функцыі сапраўдныя, нельга на яго складваць вялікія надзеі. Гэта рэч элітарная. І багата людзей, калі апынуцца нават у тэатры, яны амаль нічога не зразумеюць.
нават калі з ёй з імі размаўляць і на мове зразумелай для ўсіх. А ці спраўляецца сёння? Я ведаю толькі адно. Дрэнна, калі тэатр гоніцца за поспехам і стараецца дагадзіць гледачу. Дрэнна. Але дрэнна і тое, калі ён зусім не зразумелы гледачу. Ці зразумелы толькі двум-тром такім мастацтвазнаўцам, як я цытаваў тых, хто пра квадрат чого напісаў. Яны можуць напісаць пра ўсё, што заўгодна. Ці так, як заказана. Адно я ведаю, толькі тэатр вельмі патрэбны грамадству, вельмі патрэбны, і ён ніколі не знікне, таму што наша ўсё жыццё складаецца з тэатра. І ён ідзе паралельна. Акрамя чытання п'есы уж яшчэ што не любіць. Багато чого не люблю, навошта я тут стільки часу стараюся вам сподобатися, навошта я буду вам... Я нічим не відрізняюся від остальних людей. Неколи Василий Владимирович Быков, здається, казав, що живая клетка імкнеться, каб їй було комфортно і бути у спокої. Тож нічого не робиться. Тому, ось коли нічого не робити, це я люблю. Коли робити, що нічого треба робити, це я не люблю. Як при гэтым можна кіраваць саюзам тэатральных дзеячаў. А гэта неабходнасць просто. Чаму з апошнім часам тэатральны сезон у Купалаўскім тэатры пачынаецца не з Паўлінкі? А што он пачынаецца? З князя Вітаўта? З Паўлінкі ці з князя Вітаўта? Ну, князь Вітаўт таксама не слабы спектакль. Я абсолютно индифферентно ставлюся до того, кто написал эту пьесу и кто ее поставил. Это наш герой. Это князь. При всей моей повазе до селянства, я сам селянский хлопец, сам селянин. Все ж таки на сцене спочатку князя треба показывать, а потом все остальное. Тут, але проблемы тут ніякої немає, там може випадком, це не політика. Чи знайомі з творчістю українських літераторів? Олександра Ярванця, п'єса «Тягник на Великдень» була друкована в Ясло, не знайомий, не читав. Какое ваше ставлення до його драматургії? До його не можу сказати, я не знайомий, на жаль, з ним. А ось у Ярослав Стельмах, это мой сябра близкий, он хутка 4 годы як пройшов життя трагічно. І я переклав з української мови його п'єсу «Кохання у стилі бароко». Раю поглядеть. Легкая, такая жвавая, хулиганистая и с добрым юмором. Як ви ставитеся до Сергея Ковальова? Хорошо ставлюся. Як до драматурга, як до особи нормально ставлюся. І те, що він робить, це вельми потрібно. І він так само розпрацьовує історичну тему. Але мені до його, як до по професії, потому що він робить, і як до особи, у мене до його вельми сябровські ставлення, а ось коли вже так по професії, ну, нечто б я мог би йому порадити. А може і не треба, тому що він же Ковальова і Дударов, так що пише по-своєму. Але думаю, що тим режисером, які ставить, не так просто з його матеріалом працювати, і він науковець. Існує шмат спрэчак наконт таго, хто з'яўляецца галоўным героем у Киеве. Што ж, Каралёў ці Кім? Галоўны герой у Киеве Кім. Каралёва зовут Каралёў Игорь Михайлович. Ким. А Кима зовут просто Ким.
Головний герой там чоловік у надзвичай складаному в нашому світі, заблитим, тупим, неким пошварним просто. Ось гэта самае галоўнае, яким выжыць і застацца чалавекам просто немагчыма, але імкнуцца трэба. Таму і ўвогуле галоўнымі героямі павінны быць усе. Тады драматургія нечага вартая. Калі ласка, расскажыце аб вашых адносінах да стану сучаснай беларускай драматургіі. Дзякуй. Беларуская драматургія ўвогуле, яна, я пачну з таго, працягну тым, што казаў вышэй. Гэта вельмі складаны жанр. Драматургія заўсёды была дэфіцытам. Яна цяпер дэфіцытам не будзе. Пішуць п'ес багата. Кожны, можа, вось толькі Олесь Пашкевіч не пісаў п'есы, спісаў іх. Не пісаў. Можа, Пашкевіч толькі не спрабаваў пісаць п'есы, а так кожны літаратар спрабуе напісаць п'есы, спрабуе апынуцца на падмостках сцэны. Гэта рэдка ў каго атрымліваецца. І таму драматургія это заўсёды дэфіцыт. Мне цяжка сказаць, вы ўжо самі назвалі тых, хто свяціўся нейкім чынам, хто працуе. Але іх мала. Аднак ва ўсе часы лідарам на ўсесаюзнай сцэне, а гэта трапіць туды і завоеваць Москву, цяжка было не толькі Наполеону. Але лідар з беларускай драматургіі заўсёды там быў. Я могу пригадать Кондрата Кондратовича Папиу, Макаёнка, Петрашкевич, Дзяленцік, хоть одной пьесой, «Ваш покорливый слуга», Матуковский, який широко йшов. Это мы богатейшие по лидерству, у всякому упадку у минулых часах, чим те ж самые украинцы. Я уже не кажу про інших. Ну, а цяпер інший час. Цяпер мы живем у своей краине, и багато что в России просто не зразумець. Ось могиле князя Вітаўта тут карыстаецца страшэнным поспехом. У Москве поглядзелі нешта яны не зразумелі. Ці было у вас такое, што старыя творы вы пачынаеце ненавідзець, або хаця б гадзіцца іх? Нет. Дякую Богу, у мяне такого не было. Было іншае, што чытаеш, але гэта да п'ес не стане, што, Боже мой, які ты наіўны быў. Ну так што ж вам сказаць? Адно справа, калі ты пішаш і табе 18 гадоў, а іншая справа, калі табе 50 гадоў. Але не было у мяне такога, каб, што называецца, каб я гадзіўся. Боже мой, што это? Не было. Не прысвячаў я Леоніду Ільічу ніякіх твораў. І прэміі, з якія я атрымліваў, я спачатку за тое, што стварыў, атрымліваў спачатку гузакі за гэта, а потым прэміі. Так што я іх заслужана атрымліваў. І гузакі, і прэміі. А пераглядаць нешта, я, па-першае, не стаў бы, і потым гэта немагчыма. Я вам раскажу такі эпізод у радавых, дзе адбываецца ўжо напрыканцы вайны, недзе за тыдзень, за два да перамогі. І там адзін салдат кажа: дай спіч. Што? Дай запалак, які прикуріць трэба. Фронтавік адзін глядзеў, это Борис Иванович Бурьян, наш выдатный театральный критик, и он фронтовик, сапраўдны фронтовик. И он пишет у рецензии, выдатная рецензия, я памятаю, была пишет, какие запалы, кто их тогда выпускал. Мы прикуривали, тем больше Германии, у кожного солдата была запальничка своя, их там было достатково в Германии. Або крэсіва гэта,
Але запалкамі ніхто не карыстаўся, нават калі яны былі, іх не было. Але нават калі былі, яны ж мнуцца, потым яны промакаюць. Неправда. Чистой воды неправда. Я думаю, вот буду перевыдавать пьесу, и я запалки заменю на запальничку. Читаю, а потом думаю, нет, это мой ляпсус, это моя помылка, запальничка ну ніяк не лезе, и нехай это застанется. Ну, але, правда, ён написал тоже, але дзіва дзіўнае, мяне гэта зусім не раздражняе, потому что у астатніх правда. Вот это самое главное. Тому, дякую Богу, не гадюся, чего вам жадаю. Само в вашем перекладе «Кахання в стиле барокко» такая макароничная мова. Перекладите, когда что такое макароничная? Шматкові. А, шматмові? Українське, мабуть, і білоруське. А, ну ясно. Ви бачите, який я неук. Значить, а что тут такого? З'їздите на Гомельщину, і ви эту макароничную мову почуєте. І потім там, увогуле там макароничное усё. А, что такое? Это мастацкий прием, режиссерская придумка, тип трафарет до нашего часу. Не, это не режиссерская придумка, это я сам придумал, сам робил свядомо, выбираешь. Как бы, ну, оттенение такое дать, украинское. И потом, ну, як вам сказати, там у самому матеріалі там багато цитат таких з Шекспіра, з Чехова, з Пушкіна там, і мені подалося, що це ну, до места, і у всякому випадку мене це не роздражняло, мені здається, це глядачам подобається. З дитинства закохався у вашу п'єсу «Родовые». Дякую. Чи був у образі Верника прототип? Прототип у образе Соляника это Верник сам. Я ведаю, что когда Христос сказал не убить, не забить, это относится до всего. Іншая справа, что вытрымать это просто немагчыма. Это не спрэчка, конфликт с Дугином. Что мне робить, когда на меня нападают? Я никого николи не забью и не вкраду ничего. Что мне робить? Это вельми складанный отказ. Это вельми. И человек мае право отмовиться брать в руки зброю. Теперь это идет на альтернативную службу призывают, але человек кожный мае право не удельничать. Ведаете, что когда человек забивает, не доведи Бог, то як бы это не отбылося, нават обороняючи свою родину, свой дом, свою сям'ю, своего дзіцёнка, еще одно нечто адбываецца. З ім таксама здарылася бяда. Ён у гэтым не вінават, але з ім здарылася. Я не кажу, что это грех. З ім здарылася бяда. Чоловік, який перейшов эту межу, він уже іншим робиться. І прикладу тому шмат, на жаль. Те ж саме афганський синдром, чеченський, дякую Богу, що це. Вони оттуда ще фронтовики, вони вернулися з порушеною психікою. Тому это вельми складанное питание. И я тут могу, видите, и у Ерещ упасть. Я разумею, что на кожном ракетоносце, на подводной лодце там повинен быть куток, где горит лампадка, там образ стоит. Калі там яшчэ святар прысутнічае, ці капелан там, які раней быў у войску, это яшчэ лепш, это выдатна просто, які можа с тобой поговорить, ты можешь помолиться.
Гэта я разумею, гэта абавязкова патрэбна. Але я не разумею, калі ракетны крейсер, які можа знішчыць паўсвета, асвячаюць во имя Отца и Сына и Святого Духа, я не разумею гэта. Господи, даруй мне у пост і такія рэчы, как вот. Скажите, калі ласка, ці здымаліся вы ў фільмах «Белая роса»? А вы што, фільм «Белая роса» не глядзелі? Вы бачыце, якая рэакцыя у іх, які папулярны фільм, што нават пытанне гэта недарэчна, здаецца. Я здымаўся ў фільме «Белая роса», але эпізод не ўвайшоў у фільм. Рэч не ў тым, што я дрэнна зняўся. Там не ўвайшоў эпізод і сустрэча, выдатны эпізод з Карашанцевым і Какшэнавым, калі вось Сашка прыляцеў, прыходзіць у вёску, а там нікога няма. І ён ходзіць, там дзверы паадчынены, но іх ужо перасялілі. А адзін бацька там сядзіць. Яны сустракаюцца каля калодзежа. І гэта знята было і не ўвайшоў у фільм, там нейкія законы. А зняўся я такім чынам. Землятрус, які там здымалі, пробили экспедицию аж на Курильскую гряду. А позже, да, менавіта там. Написал я шакатан, просто так, от фонаря. Подали его закинуть. А они пробили экспедицию. Я доведуся, говорю, все, говорите меня. Ну, тяжко там, это, сродки. Я говорю, значит так, вот там будете сдавать директора рыбкомбината, я профессиональный актер, этот эпизод буду играть я. Взяли и сдымали там. Это там эпизод был такой, приходит Сашка звольняться. Ну и той говорит, ну и есть. Колодежные водички попили, как вернича назад, одну только рушек. Так, сняли весь, але у фильм не вышел. Так что чому такі стіпи? Прышліце яшчэ тлумачэнне, у чым гэта праяўляецца? Што значыць стіпы? Шановний Алексей Ануфриевич, вы перекладали на белорусскую мову пьесы Курейчика. Что вы можете сказать на конт этого? И тут я бачу у зале сядзіць ці паклонніца, ці паклоннік Курейчика. Значит, это пытанне. Пьесы Курейчика я не перекладал. Іншая справа, что пьесу першую я дапамог яму перакласці «Згублены рай» для Купалаўскага тэатра. Ён беларускай мовы слаба ведаў, можа і цяпер слаба ведае, але, як вы бачылі, мяне у цітрах ці у праграмцы няма. Я гэта зрабіў і сказаў яму, што я спадзяюся, што далей ты будзеш гэта рабіць сам. Усё. Больше я нічога яго не перакладаў. І потым я пачну з таго, я не адмаўляў яму, што ён прафесіянальны чалавек. І ніколі гэтага не буду адмаўляць. Яшчэ пытанне. Что ваши театры захопляет, что примушает вас все-таки працаваць и писать пьесы? Что самое главное, что вас трымае як драматурга для театра? Потому что у вас... Гэта мой жыццёвы шлях, гэта мой лёс, гэта мой хлеб. Что тут сказать? Я уже пачаў так злавесна жартаваць. Что, слухай, пойдем там, у меня сегодня премьера, я говорю, старик, ведаешь что? Больше всего театра не люблю. Это жарт, конечно, потому что, когда твое жыццё театр, нейкая справа, не любить это нельга, але когда ты займаешься театром, ты губляешь тое, что мае
мають усе. Я сапсаваны глядач, я не могу просто вот сесть и поглядеть спектакль за солодой, с задовольнением для себя. Я сажусь и уже автоматично просто, ага, так, молодцы, тут хорошо. Что нормально, ой, как плохо. И это міжволі мяне ідзе аналіз. Я нічого зрабіць з собой не могу. Потому что это уже профессия. Алексей Иванович, пожалуйста, я еще одно питание задам вам. Я слухаю вас. Вот вы не два шоссе вы поєднали, і советский, і після советский, і чоловік, який просто чоловік нашого часу, нашого стагоддя. І там, і тут ви поспяхові, ви моцні, на вас можна рівнятися, на вас можна сподіватися. І таких людей у нас не шмат, але є. Сябравали вы, по-моему, з Некляевым, по-моему, некоторые, да, вы так и сябруете. Я хотела, это мое питание есть. Вот ці сябруете, ці засталіся вот когорта некой людей, з якими ви разом пройшли вот праз усе розныя выпрабаванні и розныя змены. Ну, это, видите, это я могу больше сказать. Справа не в тем, что ты от некого отказываешься, ти отмовляешься, ти там надто уже стал великий. Речь у тым, что зараз у вас жыццё ось такое. А потым яна па спіральцы будзе звужацца. І кола знаёмых, сяброў таксама. І вось так, будзе звужацца до таго часу, пакуль ты не застаешься адзін. А такое з усімі нам будзе. І з вами таксама. Але вы сейчас пакуль яшчэ неуміручыя, бессмяротныя. І я жадаю, каб гэта надалей было. Я ні ад кого не адмаўляўся, з Некляевым мы сябруем, але вы ж ведаеце пра яго лёс. Кажуць, што ён прыехаў, трэба яму патэлефанаваць. Ну і ўсё, такім чынам. Як за эту творчество ставитесь? Это выдатный проект. Это выдатный проект. А апошний эротичный роман? Роман эротичный. Это он у девчат сказать. Потому что я такие речи в ней, я не супраць чаго. Можна ўсё. Можно и на сцене, как артистка распранулась до конца. Калі гэта абумоўлена логікай характара, калі гэта падведзена таким чынам, што без гэтага абысціся ніяк нельга. Хотя думаю, што можна абысціся на сцэне. Але гэта часцей за ўсё робіцца таким чынам, каб прыцягнуць увагу. Ты бачил там, артистки голые. Мне на их шкода глядеть, они ходят там холодно, звычайно зимой, это там устилось. И они синие такие ходят, как курицы из этого, и не ведаешь, что это за жил, и обураешься просто. Хочется отвести в очи. Не тому, что ты стипа, потому что поглядеть есть на что, а просто на во-что. Скажите, а какие театры, может быть, с областных городов зараз конкурируют с Павловским? На ваш взгляд, где Московский Григорий? Гомель. Там выдатный директор, выдатный театр, ну и пьесы мою ставить. Так, ось тут, значит, скажите, пожалуйста, кто из актеров наибольш полно иллюстрировал вашу задуму в образе героя? Таких актеров багато. Это и Валерий Филатов, светлая ему память, он зервоеда зрабіў выдатна. И Дугин, Александр Дянисов, он теперь в Москве. Это багато кто. И есть и в России такие артисты, которые играли. Речь вось у чым. Калі актер адчуе і задыхае з драматургам у адным рытме, вось, що буде нормально.
Калі ён мудрагець, нічога не будзе. Ці існуе для вас ідэал жанчыны? Конечно. Калі так, то опишите яго, калі не цяжка. Дякую, не цяжка. Ідэал жанчыны для мяне гэта жанчына-маці. Колькі б ёй гадоў не было. Нават 17. Рэч не ў тым, што яна павінна на руках уже немаўлятка трымаць, а рэч у тым, што яна павінна да мужчыны, да свету, да дзяцей, да сусвету, да Господа Бога. Так ставіцца, як ставіцца сапраўдная маці. Маці. Што гэта такое, вы павінны ўжо, вы дарослыя павінны зразумець. А ўсё астатняе гэта форма. Блондинка, брюнетка, высокая, малая, там, стали или не стали, это уже, что называется, а вот это основное. На жаль, на вялікі жаль, это редкость. Вот тому мы мужики и поганы. В общем, вы вовсе не... Я вам дякую за питання, за теплый прием. Значит, давайте, как завершить нашу встречу зусім весело. Вот, я вам почитаю породы. Не на Пашкевича, не хвалюйтесь. Значит, я ніколи не лічыў сябе, не лічу поэтом, хотя белым вершам свае гістарычныя драмы пишу. Але так уже даволі давно я чуў у сябе гэты дар, калі пачытаў Геннадзя Пашкова некалькі радкоў. Ну что такое, вам, филологам, растлумачыць, что такое парода, я не выпадаю, ведаеце. Значит, Геннадзь Пашков, запомните, Геннадзь Пашков, написал, у Ленина друковал такие радки. Меж крушин невинно, чим родила мамка, вышла за зярыны юная русалка. Геннадзь Пашков. Поэт сидел на зярыне и сочил за поплавком. За зярыны, из-под крушины вышла девка. Галяком. Ну, саўщи, аж ашляпіла, так нявінна подышла, мамка коліч нарадзіла, а сорочки не знайшла. Ты на рай назад спакуса и ляжи себе на дне. Я поэт, я член союза, не грашу нават у сне. Тут нічога не сотвораш, шашняў ты со мной не ладь. Воздурнёў, что ты говоришь, жонка я твоя, Геннадий. Прийом, запитання, я вам жадаю, каб весна, яка вийшла у силу, протягувалася все ваше життя. До побачення.